Я прийшла працювати у театр Янки Купали у лютому 2024 року. І ось уже 1,5 роки тут працюю на посаді редактора літературно-драматургічної частки. У тэатры працаваць заўсёды марыла. Гэта мара дзяцінства. І Купалаўскі часта наведвала. І жыццё склалася такім чынам, што мара здзейснілася. І я працую тут з артыстамі у цудоўнай утульнай творчай атмасферы. Кожную раніцу, каб падняць і сабе, і надаць энергіі гэтаму месцу, кожную раніцу праходжу каля партрэту, каля нашай галерэі цудоўнейшых драматургаў беларускіх. З кожным абавязкова трэба павітацца і сказаць «Добрая раніца, шаноўнае гаспадарства». Можна асабіста з імі вітацца, называць там па «Спадар Владзімір, добрая раніца». І падыходжу ўжо тут кабінет, тут побач Янка Купала, і, безумоўна, трэба нізкі паклон. Іван Дамінікавіч, добрыя раніцы. Моя асноўная задача, самая галоўная, гэта падбор рэпертуару, які ў будучым ставіцца ў тэатры. Каб правільна падбіраць рэпертуар, грамотна, каб гэта не было нешта цяп-ляп, да? Трэба цудоўна разумець увогуле тэатральнае жыццё ў Беларусі, што зараз цікавіць публіку, што не зусім цікавіць, на што ёсць запыт. І у сувязі з гэтым ужо шукаць п'есы або звязвацца з драматургамі і замаўляць ім, даваць ім ідэі, парады. Безумоўна, вельмі важна пры падборы рэпертуара таксама і захоўваць нацыянальныя традыцыі і падбіраць беларускую класіку, яе правільна адаптаваць, паказваць яе сучасную на сцэне. Калі я выбрала п'есу, яна мне спадабалася, я яе прапаноўваю мастацкаму кіраўніку. Разам з ёй мы абмяркоўваем, як мы можам яе паставіць, якому рэжысёру мы можам яе прапанаваць. І далей пачынаецца праца ўжо з рэжысёрам. Калі рэжысёр апрацаваў тэкст, ён перадае яго мне, я яго рэдагую, прыбіраю там нейкія памылкі, могуць быць памылкі друку, і ўжо потым друкую і перадаю гэты тэкст артыстам. Далей адбываецца чытка. Тата кінуў касу і высокую траву і павольна ўвайшоў у поле, пакідаючы хату ззаду. Тата! Тата, ты куды? Хату ў іншым баку, тата! Стоп, смотри, ты очень гиперболизируешь вот этот надрыв, и есть надрыв, но нету того, что он уходит. Ты старайся делать через другое, через «папа», через вот это, и оно, сам текст даст «ты куда?» и просто чуть-чуть подбавь, чуть-чуть вот этого надрыва. Важная задача на першай чытцы, каб артысты ў сваіх тэкстах пазначылі нейкія заўвагі, націскі, інтанацыю магчыма падправіць. Яны гэта ўсё адразу пазначаюць і потым ужо працуюць з тэкстам са сваімі пазнакамі, якія ім зразумелыя. Славянскія жанчыны заўсёды былі яго слабасці. Мяне ён дамагаўся амаль 10 гадоў. Я здалася і прыняла яго заліцанне ці то ад нуды, ці то ад страху адзіноты але апошнім часам моцна аддалілася ад яго. Вельмі важна захаваць мілагучнасць беларускай мовы, каб гэта было, каб са сцэны гучала не проста беларускія словы, а каб яны гучалі прыгожа, ад душы, вельмі цёпла, каб яны натхнялі гледачоў, якія да нас прыходзяць, і яны таксама хацелі размаўляць на беларускай мове. Мы з артыстамі працуем увесь час, ад чыткі і да выпуску, і нават пасля выпуску. Там жа званочкі.
Понятно, везде че, короче, надо. Да. И дальше у всех будет 77, 78. Да. Без мягкого мягкого. знак. Так, ниже у тебя там дальше. Мама любит да-да-да. Как забеспечить. Как забеспечить. Аўтарытэт ёсць, да мяне прыслухоўваюцца. Для мяне гэта, напэўна, галоўнае дасягненне зараз, таму што спачатку было не так. І да, як малады спецыяліст былі нейкія прыдзіркі, былі пытанні, то зараз ужо вельмі цікава, я сябе адчуваю комфортна, я сябе адчуваю на сваім месцы, у сваім цудоўным кабінеце. Амаль адразу, калі я прыйшла ў тэатр, мая праца была звязана з гісторыяй тэатра. І каб даведацца сапраўды, з чаго пачаўся гэты тэатр, была такая таксама асабістая ініцыятыва папрацаваць з архівам тэатра, разабраць дакументы, якія там ёсць, старыя фотаздымкі, сцэнарыі старых спектакляў, афішы. Тут ёсць праграмка самая першая 44-го года і самая першая паўлінка ў праграмкі 44-го года Раіса Кашэльнікава. Дарэчы, Раіса Кашэльнікава задала такі высокі ўзровень. Яна задала ноту соль другой актавы, якую, калі іншыя там артысты выходзяць на роль паўлінкі і яны не бяруць соль другой актавы, то яны на гэтую ролю ўжо не выходзяць. Розныя праграмкі цікавыя, але самае цікавае – это праграмка з аўтографамі ўсіх удзельнікаў спектакля. Это заслужаная, народная, Алла Долгая, паўлінка, шыкоўная проста. Да, Памазан, Аўсяннікава. І я калі знайшла, я раптоўна шукала, я так разгарнула яе, азнаёміцца, хто ўдзельнічаў, да, як яно выглядала, вялікая праграмка. І я яе разгарнула, бачыла гэтыя аўтографы, думаю, ўсё, трэба схаваць і нікому ніколі не паказваць, таму што это проста яна адзіная ў такім экземпляры. Архіў – гэта душа, гэта тое, з чаго пачынаецца, гэта тое, з чаго тое, што мы павінны памятаць і працягваць. І проста з гэтага архіва дастаю цікавыя факты, расказваю нашым і артыстам, і адміністрацыі. И на им простей просочить в изделие белков ферменты, потому что худкая обмена поколений. А лишь тут ищется обмену, кто человек, кто подсук. Принциповой розницы нема. Я сяджу разам з усімі гледачамі, калі спектакль ідзе, і сачу зноў жа за тым, як вымаўляюцца словы, увогуле, як яны выказваюцца, ці тыя інтанацыі, што чуваць са сцэны, што не чуваць, і зноў жа даю парады артыстам.
Падчас антракту або пасля таго, як спектакль скончыцца, я застаюся ў зале або гуляю па тэатры, па білетажы і падслухоўваю, хто як адгукаецца пра спектакль, ці зразумелі гэтую тэму людзі, як яны яе зразумелі, ці цалкам раскрылі змест, які укладаў рэжысёр, напрыклад, ці драматург, ці раскрыта гэта ідэя. Гэта проста такая інфармацыя, з якой і складаецца далейшая праца мая. У сучасным свеце не хапае сапраўдных эмоцый. Усе некуды нясуцца, бягуць у тэлефонах, у смартфонах, кліпавае мысленне. І важна адпачываць ад гэтага, адпачываць душой і адпачываць эстэтычна. Не проста там кніжку пачытаць, гэта таксама добра, але прыйсці і перажыць тыя эмоцыі, якія паказваюцца на сцэне, ну гэта важна. Тэатр – гэта душа, гэта жыццё. Немагчыма сысці з тэатра і не думаць пра яго. Немагчыма засынаць і не думаць пра тэатр.